Уявіце сабе свет, у якім няма GPS-у, спутнікавых онлайн-мапаў і нават звыклых нам папяровых атласаў. Кожная вандроўка – гэта рызыка, кожная дарога вядзе ў невядомасць. А палітычныя межы дзяржаваў не маюць памежных пунктаў. Менавіта так выглядала сітуацыя ў 16 стагоддзі. Час вялікіх адкрыццяў і ў той жа час вялікіх недакладнасцяў на мапах. Еўропа ў той перыяд толькі пачынала вывучаць сябе з дапамогай дакладнай геаграфіі. Мапы тады былі збольшага схематычныя, часта заснаваныя на апісаннях падарожнікаў, легендах і здагадках, а не на дакладных вымярэннях. Тэрыторыі былі скажоныя, рэкі і горы паказаныя непрапарцыйна, а адлегласці часта не адпавядалі рэальнасці. Гэта было зразумела. Не існавала адзіных стандартаў, а інструменты для дакладных вымярэнняў былі недасканалыя. Тым не менш, менавіта ў 16 стагоддзі попыт на мапы вырас, бо яны былі неабходныя для гандлю, ваенных кампаній, адміністрацыйнага кіравання, ну і проста для лепшага разумення свету. На фоне гэтага попыту і з'явіўся бліскучы шэдэўр той эпохі – падрабязная карта Вялікага княства Літоўскага, адзін з каштоўных артэфактаў беларускай гісторыі. Замовіў яе выкананне Мікалай Крыштафор Радзівіл-Сіротка, чалавек вялікіх амбіцый і глыбокага патрыятызму. Ён быў не толькі буйным магнатам і палітыкам Вялікага княства Літоўскага, але і вандроўнікам, пісьменнікам, фундатарам касцёлаў, шпіталяў і школаў. Але галоўнае, ён быў чалавекам, які разумеў сілу ведаў. Мапы ў тыя часы былі важнай ідэалагічнай зброяй у палітычных гульнях Еўропы. І Радзівіл пастанавіў, што ў Вялікага княства Літоўскага мусіць быць свая такая зброя. У канцы 16 стагоддзя Радзівіл-Сіротка сабраў каманду, якая мусіла падрыхтаваць мапу на падставе існых дакументаў, больш старадаўніх мапаў, а таксама навуковых экспедыцый. Гэта было заданне каласальнай складанасці, якое патрабавала значных фізічных укладанняў і прыцягнення найлепшых навуковых сілаў. Асноўным выканаўцам і мастаком праекту стаў Тамаш Макоўскі, гравёр, картограф і мастак з Гданьска, які здолеў сумясціць навуковы падыход з мастацкай выразнасцю. Ягонае імя звязанае з пачаткам актыўнага ўкаранення гравюры ў беларускую кніжную справу. Макоўскі валодаў выдатнымі навыкамі ў гравюры, перспектыве і нават анатоміі, што дазволіла яму стварыць не проста мапу, а мастацкі твор. Макоўскі аб'ездзіў вялікую частку княства, зрабіў шмат замалёвак, сабраў этнаграфічны матэрыял, што надавала працы асаблівую дакладнасць і глыбіню. Лічыцца, што першую мапу надрукавалі ў Нясвіжы ў 1603 годзе, але, на жаль, ні адзін асобнік з таго выдання не захаваўся. І толькі ў 1613 годзе, праз 10 год, паўстала тая мапа, якую мы ўсе ведаем. Яна атрымала назву Вялікае княства Літоўскае і была надрукаваная ў Амстэрдаме ў друкарні знакамітых выдаўцоў мапаў братоў Блау, што гарантавала яе шырокі распаўсюд па ўсёй Еўропе. Мапа была не проста малюнкам мясцовасці. Гэта быў геапалітычны партрэт Вялікага княства Літоўскага, нанесены на паперу з дакладнасцю і размахам. На ёй было пазначана больш за 1000 населеных пунктаў рэк, азёр, лясоў, а таксама адміністрацыйных межаў ваяводстваў. Гэта першая настолькі дакладная і поўная мапа, створаная на падставе мясцовых крыніцаў, а не з замежных апісанняў падарожнікаў. Знізу быў далучаны вялікі тэкст, напісаны, верагодна, Тамашам Макоўскім, дзе еўрапейцам апавядалася пра Вялікае княства Літоўскае, а таксама зняпраўджваліся чуткі пра краіну. Мапа зрабілася сапраўдным акном у свет для ВКЛ. Дзякуючы ёй замежныя краіны пазнаёміліся з геаграфіяй, гісторыяй і культурай гэтай шматнацыянальнай дзяржавы. Мапа не толькі служыла навуковым і адміністрацыйным інструментам, але была і сімвалам дзяржаўнай моцы ды культурнай самабытнасці. З пазіцыі сённяшняга развіцця гістарычнай свядомасці радзівілаўская мапа – гэта не проста старонка з мінулага. Гэта сімвал таго, што яшчэ 400 год таму былі людзі, якія хацелі бачыць сваю краіну не ў цені імперый, а на мапе свету. Яны здолелі гэта зрабіць.